Што такое беларуская армія зараз? Ну, беларуская армія зараз гэта Прабач, выключна з пункта гледжання вайны Украіна-Расія, напрыклад. Гэта амаль нішто, гэта плюс-мінус 70 000 чалавек, з якіх боездольных тых, хто можа бегаць з аўтаматам кудысьці страляць, каля 30 000, то бок гэта амаль што нішто. Але па афіцыйным бюджэце на абарону звычайна ідзе каля 3-4% расходаў рэспубліканскага бюджэта, а падволі ацэнак СІПРІ толькі каля 1,5% ВУП. А эксперты, незалежныя, у сваю чаргу кажуць, што выдаткі вышэйшыя. І як вось гэтыя лічбы адрозніваюцца сапраўдныя і дзяржаўныя? Гэта Стакгольмскі інстытут вывучэння праблем свету. І ці могуць гэтыя адсоткі быць схаваныя ў нейкіх іншых радках бюджэту? Так, канешне, гэта залежыць ад таго, як вы лічыце. Тут ёсць некалькі метадалогіяў. Першае, пра што трэба распавесці, гэта метадалогія, напрыклад, НАТО супраць такой савецкай пасавецкай метадалогіі. Па метадалогіі НАТО да ваенных выдаткаў могуць адносіцца таксама выдаткі на інвестыцыі на ваенныя заводы, напрыклад. Але ў беларускім бюджэце гэтага не бачна, яно ідзе праз эканамічныя праграмы. Ось. Таксама па класіфікацыі НАТО на ваенныя выдаткі могуць ісці інфраструктурныя праекты. Ну, вось, напрыклад, ёсць нейкі мост, і ён цалкам адпавядае патрэбам цывільных. То бок, машыны ездзяць, ніякіх праблемаў няма. Але ваенныя палічылі, што ім патрэбны больш моцны мост, каб там праехалі танкі, напрыклад. Ось. І тут узнікае пытанне. Вось мы перабудоўваем мост. Як залічыць гэтыя выдаткі на перабудову моста? Калі гэта мост выключна для цывільных, то гэта цывільныя выдаткі. Але калі цывільных усё задавальняе, але трэба больш моцны мост, каб па ім праехалі танкі, то гэта ўжо ваенныя выдаткі. Ну і па класіфікацыі НАТО гэта будуць ваенныя выдаткі, а па класіфікацыі Беларусі гэта будуць цывільныя ўкладанні ў інфраструктуру. Ну, дык як падлічыць тады? Вельмі лёгка можна сказаць так, што гэта ж усё для народа, гэта не для арміі. Ну, плюс-мінус гэта трэба памнажаць беларускія выдаткі 10 ў 1,5 разы, і атрымаецца 10 такі вось натаўскі стандарт. А вось пасля менавіта ў 22-м годзе беларускія ўлады значна павялічылі выдаткі на армію. Гэта неяк адбіваецца на беларускай эканомікі? Так, гэта адбіваецца моцна на розных галінах эканомікі. І тут трэба падлічыць гэтыя выдаткі адносна рэспубліканскага бюджэту і адносна кансалідаванага. Давайце зробім такое трошкі паясненне. Калі мы параўноўваем выдаткі, ёсць бюджэты цалкам рэспубліканскія, а ёсць мясцовыя бюджэты, і розныя галіны фінансуюцца з розных часткаў гэтага бюджэта. Ну вось, напрыклад, армія, КДБ, міліцыя, яны звычайна фінансуюцца з рэспубліканскага амаль што на 100%. Апошнім часам таксама нейкія ваенныя зборы пачалі фінансавацца з мясцовых, але блізка до 100% гэта вось рэспубліканскі бюджэт. Але калі мы кажам пра, напрыклад, ахову здароўя і адукацыю, то там большасць выдаткаў нясе мясцовы бюджэт. І то бок трэба параўноўваць у рамках кансалідаванага бюджэта. Бо паўтаруся, на ахову здароўя ёсць грошы ў рэспубліканскім і ў мясцовых бюджэтах, а на армію сілавікоў ёсць выключна амаль што цалкам у рэспубліканскім бюджэце. То бок трэба сумаваць гэтыя грошы. Вось. І вось калі так паглядзець, то цалкам атрымліваецца так, што вось за час вайны ва ўкраіне у беларускіх рублях, тут яшчэ трэба гэта падкрэсліць, бо курс долара змяняўся. У беларускіх рублях на адукацыю і на ахову здароўя выдаткі выраслі ў 2 разы ў беларускіх рублях, а на сілавікоў у 3 разы. То бок гэта не значыць, што грошы наўпрост адбіраюць, напрыклад, з аховы здароўя ці з адукацыі. Але бачны прыярытэты, куды ўкладаюцца грошы. Больш грошаў укладаецца ў абарону. І тут яшчэ таксама трэба падлічыць што? Што нацыянальная абарона і сілавікі цалкам гэта таксама розныя пункты бюджэту. На армію
по функцыянальным складзе выдаткоўваецца амаль што ў 1,5 разы меней, чым на міліцыю, КДБ і суды. Унутраныя. Унутраныя, так. Але каб разумець вось гэты сілавы блок, трэба скласці гэтыя два складнікі: і армію, і унутраныя войскі. Ну вот ты кажаш, што X3 стала з арміі, так? Так. Ну гэтыя ж X3 яны не проста аднекуль узяліся, дзесьці яны ж зніклі з нейкай часткі там з адукацыі. Ці не? Ці ёсць нейкі такі бюджэт, як любіць казаць у Беларусі, прэзідэнцкі фонд, у якім там нейкія грошы вось на гэтыя патрэбы? Так, калі казаць вось пра тыя ўкладанні, якія робяцца ў сілавікоў, яны звычайна засакрэчаныя, гэта першае. І другое, яны збольшага, гэта бачна, сфінансаваныя праз нейкія расійскія датацыі. Часткова праз датацыі на газ, часткова праз ператэрміноўку крэдытаў, то бок Беларусь не сплочвае там частку свайго крэдыта, адкладвае на потым, гэтак далей. Тут што трэба зразумець? Так, гэта цалкам бярэцца з кішэні падаткаплацельшчыкаў. Цалкам. І армія, і ахова здароўя. Але каб вось не нагнетаць гэтую праблемную сітуацыю, Лукашенко і яго рэжым робіць так: мы ўкладаемся і ў ахову здароўя, і ў адукацыю, а таксама ў армію. А вось у армію, у сілавікоў мы ўкладаемся непразрыста, каб не вызываць нейкае напружанне ў грамадстве. І ўкладаемся мы шмат больш у тое, што называецца сілавікі, гэта інфраструктура, гэта ўзбраенні, гэта і зарплаты, зразумела, і ўсё так далей. Але вось тыя грошы, яны больш ідуць па такіх непразрыстых крыніцах і вельмі часта з падтрымкай Расіі. Вельмі ўскоснай там нейкі крэдыт, некая субсідыя на развіццё нейкага прадпрыемства, якое потым робіць камплектуючыя, каб пастаўляць у Расію, там ставіць прыцэлы на танкі і так далей. То бок гэта робіцца так схавана. Цалкам гэта ляжа на наш гаманец, як падаткаплацельшчыкаў, але гэта вось так вельмі хітра схавана. Слухай, ну калі ты кажаш, што беларуская армія вось такая нягеглая, маленькая, ніякая, дык навошта яна ўвогуле? Ну, супрацьстаяць, напрыклад, расійскай арміі немагчыма, супрацьстаяць украінскай арміі немагчыма. Нашыя суседзі з захаду, НАТО, увогуле немагчыма супрацьстаяць. Дык навошта яна існуе, беларуская армія? Ну, гэта цалкам, тут трэба браць сілавы блок, ён цалкам такі блок карнікаў, я б сказаў. Калі глядзець, во што яны ўкладаюцца больш за ўсё вось у такія падроздзелы, якія займаюцца альбо падаўленнем паўстанняў, альбо кантролем нейкай акупаванай тэрыторыі, вось калі паглядзець. То бок гэта такая цяжкая пехота, якая працуе, ну, хутчэй не супраць нейкай арміі, а супраць мірнага насельніцтва. Вось, калі так паглядзець. Кантралюе тэрыторыю, так. І калі паглядзець, куды больш за ўсё ўкладаецца грошаў, гэта вось унутраныя войскі развіваюцца, розныя падроздзелы КДБ развіваюцца і гэтак далей. У армію таксама ўкладаюцца грошы, але гэта хутчэй сімвалічныя грошы. Ну, я кажу тут пра іскандеры. Вось, так, прыехалі іскандеры, прыехалі ракеты, хутчэй за ўсё яны прыехалі бясплатна ў Беларусь, але цалкам іх колькасць такая, што яна хутчэй сімвалічная. І гэта іскандеры яны не зробяць пералом падчас вайны, бо іх значна менш, чым у Расіі, зразумела менш, чым у НАТО, і зразумела, што у гіпатэтычнай вайне супроць Украіны яны таксама нічога не зробяць, бо ёсць Расія, а гэта капля ў моры. Але вось калі паглядзець з іншага боку, што беларуская армія і беларускія сілавікі могуць і на што яны трэніруюцца і во што яны ўкладаюцца, гэта першае падаўленне ўласнага нейкага паўстання, магчыма, ўзброенага паўстання. Другое, гэта можа быць нешта накшталт, вось расійскія войскі пайшлі праз сувалкі, прабіваць там нейкі калідор танкамі і так далей. Ім трэба кантраляваць вось гэту акупаваную тэрыторыю, туды могуць зайсці, напрыклад, вось гэтыя карныя. Такі блокпост атрымліваецца. Такія беларускія карнікі, якія будуць кантраляваць, як яны змагаюцца супраць беларусаў, так яны будуць змагацца супраць, напрыклад, палякаў, літоўцаў ці украінцаў.
Толькі справа ў міфічных у людзей, як пагляджу. А вось па абаронцы, па зброі кажуць, што прамысловасць абаронная ў Беларусі, ну, нібыта гэта нешта пра грошы. Гэта сапраўды неяк дапамагае дзяржаве, ці гэта дапамагае гаманцам Лукашэнкі і Лукашэнкі Продавали ж в зарабляць? Африку, у арабские краины до 20-го, до 22-го года нават. Ну, гэта хутчэй было цікава да вайны вось расійска-украінскай. Зараз Беларусь стала нетта-імпартэрам узбраенняў. Вось, і ўсе гэтыя годы вайны Беларусь больш імпартуе ўзбраенняў, чым пастаўляе на экспарт. І гэта адказ пра, там, не ведаю, Латынскую Амерыку ці Афрыку ці яшчэ нешта. Але ёсць таксама вось тая схаваная частка, падводная частка нашага айсбергу. Гэта наша ваенка, военная прамысловасць. Вось, яна развіваецца, і яна пастаўляе камплектуючыя для расійскай арміі, для расійскай абаронкі. І вось там ідуць заробкі, зразумелыя заробкі. Добрыя заробкі, так? Добрыя заробкі, і нават калі адсачыць па аб'яўленнях прыёма на працу, то бок там, калі нават рабочая прафесія, адукаваныя такія рабочыя прафесіі, то там значна вышэй сярэдняга па рынку ідзе. То бок там грошы ёсць, але гэта вельмі такая крохкая гісторыя. Чаму? Таму што гэта 100% залежнасць ад Расіі. Пакуль у расійскага бюджэта ёсць грошы, каб купіць тое, што робіць беларуская ваенка, ну, у іх ёсць заробкі. Заробкі таксама на крыві на гэтай вайне. Вось, калі у расійскага бюджэту грошаў не будзе на гэта, то ўсё ляснецца. А гэта наўпрост камерцыйная такая фінансаванне Расіі, то бок Расія купляе у нас нейкія там па абаронцы заказы, ці гэта там льготныя крэдыты, там нейкія пастаўкі тэхнікі, то бок гэта не пра грошы, а пра нейкі абмен нейкімі... Бартер. Так, нешта тыпу бартер. Часцей за ўсё гэта робіцца па схеме, выдаецца нейкі вельмі танны крэдыт пад пашырэнне вытворчасці, а гэтая пашыраная вытворчасць цалкам выкупаецца за грошы, напрыклад, расійскага бюджэту. Ну, не наўпрост расійскага, а расійскі бюджэт выдаткоўваецца нейкім расійскім прадпрыемствам, потым расійскія прадпрыемствы закупаюць у беларускіх прадпрыемстваў. То бок там ёсць пракладка таксама. Вось, але звычайна расце яно так. Танныя крэдыты на пашырэнне, разам з тым ідзе заказ на набыццё пашыранай вытворчасці. А што будзе з гэтымі прадпрыемствамі, калі скончыцца вайна Расіі з Украінай, і ну, што яны будуць рабіць? Тое самае, што адбылося з савецкімі прадпрыемствамі падчас распаду Савецкага Саюзу, то бок яны будуць нікому не патрэбныя. Аўтамат без ражка. А што здарылася пасля 40-х гадоў з нямецкімі прадпрыемствамі? Тое ж самае, мне падаецца, так? То бок лясне. Дзякуй вялікі. Так, дзякуй вялікі, шчыра дзякуем, што знайшоў час да нас прыйсці, паразмаўляць. З намі быў эканаміст, кіраўнік праекту «Кошт урада» Владзімір Кавалкін.